Прывітанне ўсім. Я Кірыл Кідук, піяніст. Зараз знаходжуся ў музычным салоне «Пасія» у Варшаве, і ў гэты няпросты і цікавы час я б хацеў зацытаваць вам некалькі радкоў цудоўнага твора французскага пісьменніка Антуана де Сент-Экзюпері «Маленькі прынц». Спачатку гэта будзе караценькі ўрывак апошняй часткі гэтага твора, а пасля, з вашага дазволу, я б хацеў прачытаць яшчэ і прысвячэнне гэтай кніжкі. Усё гэта так загадкава, незразумела дзіўна. Вам, хто таксама палюбіў маленькага прынца, як і мне, гэта зусім не ўсё роўна. Увесь свет робіцца для нас інакшым ад таго, што дзесьці ў невядомым куточку сусвету баранчык, якога мы ніколі не бачылі, можа, ужо з'еў незнаёмую нам ружу. Гляньце на неба і спытайцеся ў сябе, красуецца яшчэ тая ружа ці не? А раптам баранчык з'еў яе. Убачыце, як усё пераменіцца. І ніколі ніводны дарослы не зразумее, як гэта важна. Аўтар прысвяціў гэтую кніжку французскаму празаіку, літаратурнаму крытыку, свайму сябру Леону Верту. Шчыра перапрашаю дзяцей за тое, што я прысвяціў гэтую кніжку даросламу. Скажу ў апраўданне, гэты дарослы мой самы лепшы сябар. І яшчэ, ён разумее ўсё на свеце, нават дзіцячыя кнігі. І нарэшце, ён жыве ў Францыі, дзе цяпер і голадна, і холадна, і яму вельмі патрэбна суцяшэнне. Калі ж усё гэта не апраўдвае мяне, я прысвячу сваю кніжку таму хлопчыку, якім некалі быў мой дарослы сябар. Усе ж дарослыя былі спачатку дзецьмі. Праўда, мала хто з іх памятае пра гэта. То я выпраўляю сваё прысвячэнне Леону Верту, калі ён быў маленькім. Заставайцеся дзецьмі і не пераставайце марыць.